Рост колькасці траўміравання і гібелі дзяцей і падлетка ў Гродзенскай вобласці адзначаюць у следчым камітэце. Так, у 2016-м у вытворчасці следчых знаходзілася 11 крымінальных спраў, у якіх пацярпелымі праходзілі непаўнагадовы. У 2017-м лічба вырасла да 21 справы, а ўжо за першае паўгоддзе бягучага года распачата 10 такіх крымінальных спраў. У тым ліку 3 па фактах хуліганства ў адносінах да непаўнагадовых і столькі за парушэнне правіл дарожнага руху. Акрамя таго, у гэты перыяд мелі месца выпадкі гібелі дзяцей у выніку падзення і выпадковых атручэнняў. З мэтай прафілактыкі няшчасных выпадкаў з удзелам дзяцей і падлеткаў у рэгіёне працягваецца прафілактычная работа. Непасрэдны разбор фактаў праводзіцца ў рамках пасяджэнняў камісій па справах непаўнагадовых з удзелам СК. Па выніках паўгоддзя ў адрас райвыканкамаў накіроўваюцца інфармацыйныя запіскі.